На пліце у рандолі, патэльні, усё шкварчыць, гатую сняданак, чакаю у госці гітарыста Андрэя, напісаў адмыслова ноткі, бо разам з Андрэем будзем рэпетаваць маю канцэртную праграму «Мир і супакой». Троху прыхварэў я. Что ты кажешь? Ну, простыл. Тебе футляр твердый, его можно будет в багажник покласть. Каб ветер гайдаў, як і кольвік калося, каб у пару распачалася восень, пільнуе ад згубы нябачныя восень, валун пры дарозе. Ночью ехать тяжко. Мне что, легкая? Андрею легко, а мне тяжко, мне все тяжко. Доехали у город Дрезден, сустрэліся з Марысяй, спявачкай, солістка-вокалістка, удзельніца проекту «Мир и супакой». Ад верасня да Віцебску маланкаю ты не ганеш, і дыхаць там лягчэй. Надзея нашая глядзіцца зранку ў блакітны гарт усмешлівых вачэй. Зорка Венера, надзея і вера, зорка Венера, гарэла, гарэла. Отыграли концерт у Дрездене, пераночили у белорусско-немецкой семьи, выпили зранку смачной кавы, провели целый день у дороге и под самый концерт доехали у Дюссельдорф. Зараз саундчек, рыхтуемся, чакаем людей, будем грать праз пару хвилинок. Нельга забыцца ніводнай драбніцы, каб потым воду пакінуць праўдзівы, пражаты скрозь зубы, водар сарцірку малога неабдыманага сына. Варта запомніць цалкам карціну. Пераночили у вёсцы под Дюссельдорфом, поснедали, попили смачной кавы и теперь вырушаем кіравацца на Франкфурт на Майне. Франкфурт на Майне, тлумны вокзал. Туалет, 1,50 евро. Не, лепш я ў штаны буду сікаць. Данке. Канцэрт будзе адбывацца ў прыкасцёльным будынку. Знайсці памяшканне гэта цэлы квест, але ў нас цудоўныя арганізатары, якія ўсё разрулілі, ўсё павырашалі. Нам толькі грай, спявай і атрымлівай задавальненне. Ветер разгоніць туман па крыше, горы і радасць у торбе нясе заўтрашні дзень. Цудоўная праца, маляваны дыван ад Осіпава, гэта Андруш Пекінданг маляваў. Гэта жывая скульптура Андрэя. Ну, калі бусаў, то значыць еўрастыль. За плячыма Нямецчына едзем граць у Швейцарыю. Нам пашчасціла размаўляць з цудоўнымі беларусамі, але найбольшае жаданне гэта зайграць для беларусаў на радзіме. However, tonight the concert is not just limited to lyricism and reflection. We expect a lovely, ironic songs from the previous project. Плача тутэйшае неба, там не ляціць самалёт, топіць нябітку залеваць, стабільна адзін раз на год. Адыгралі канцэрт у Цюрыху ў карчме, якая належыць гішпанскай дыяспары. 50 гадоў таму яны ўцяклі ад Франка, заснавалі гэтую карчму і дагэтуль яны тут прапагандуюць свабоду, змагаюцца супраць гвалту, усялякага супраць фашызму. А цяпер нас пасля канцэрту пачаставалі паэльяй. Іва Гішпанія. Надарыўся перапынак паміж дарогамі канцэртамі. Гасцявалі ў цудоўнай сям'і, пілі віно, глядзелі YouTube, абедалі задарма ў кампаніі Google. У швейцарскім цягніку да нас падышла украінамоўная маладзіца і падзякавала за тое, што мы гаворым па-беларуску. Адпачылі, рушылі далей. Крывая Доехали мы у Мюнхен, заселились у культурніцкі центр город, и что зручно, тут живем, и тут будет концерт. Что я знайшоў у библиотеце? Глядите, який скарб. Вот. Між іншим вучаться студенты з України, тому ми в такой вот студентській атмосфері, асяродку студентських знаходимся у кампусі. Пашкодзіліся мае слухаўкі, але добра, што ёсць людзі, у которых рукі растуць з таго месца, якія могуць дапамагчы іх адрамантаваць. Паглядзіце, які тут цудоўны іканастас, дошка гонару. Я бы хотел застаться тут, не зважаючи на хмари. Слава, мы прискакали. Мне не адчуць
сэнсу, што мяне трымае. Доехали в Прагу. Андрей, ты там? Конденсат выливаем. И главное задание загадай. Главное успеть думать, а то чудо не произойдет. Адыгралі апошні канцэрт нашага туру у Празе. Да нас далучылася Марыся. Будзе вяртанне раней ці пазней, а сёння прынамсі ты выйграла дзень. Мы пачыналі тур з Дрэздена, Марыся з намі спявала, і сёння таксама Марыся разам з намі паспявала некалькі песняў, як у альбоме «Мір і супакой». Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жыццё падзяліла ракой.